Всем прывітанне, мы ў жывым эфіры Еўрарадыё. Слухаць і глядзець гэты эфір можна праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакце, Аднакласнікі, а таксама праз наш канал на YouTube. Мы размаўляем пра перавыданне 5 альбомаў легендарнага беларускага рок-гурта «Улис». 22 ліпеня яны з'явіліся на лічбавых пляцоўках. Гаворка ідзе пра альбомы «Чужаніца», «Краіна доўгай белай хмары», «Танцы на даху», «Падарожжа» і «Люстэрка». Пра шлях гэтага гурта нам распавядзе сёння Слава Корань, адзін з галоўных яго удзельнікаў. Слава, прывітанне. Прывітанне. Рады цябе чуць і бачыць, таму што Слава насамрэч вельмі рэдка дае інтэрв'ю. Не памятаю нават, калі апошні раз. Мне здаецца, годзе ў 2012-м. У 13-м апошні раз мы размаўлялі на Еўрарадыё, так. І рэдактарка Еўрарадыё Марыя Калеснікава таксама тут побач са мной. Прывітанне, Марыя. Прывітанне, Паша. Прабач, гэта не таму, што да не таму, што я забыўся, проста вырашыў спачатку распавесці крыху пра «Улис». Слава, як жыццё? Жыццё як жыццё, каранавірус. Ведаеце, вось маю каранавірусную фрызуру. Што гэта значыць? Ну, я так назвала, это коронавирусная фризура, калі зверху все так, венцей, польский язык, ладно. А тут я как бы стримером срезаю. Ясно. Ну, ці радасна ад таго, што пра «Улис» нарэшце, я вот ледзь не сказаў нейкую крамольную штуку. Нарэшце даведаецца гэтае лічбавае пакаленне, да? Ну, слухай, ну з іншага боку, гэта сапраўды праўда. Ну, ёсць людзі, якія не ведаюць «Улис», пры гэтым, ну, яны зусім не кепскія людзі. І тое, што зараз «Улис» выйшаў на лічбавых пляцоўках, гэта вялікі-вялікі плюс, таму што у людзей проста стане, па-перша, лепшае ўяўленне пра беларускую музыку, ну і па-другое, яны проста даведаюцца класную музыку гурта «Улис». Слава, ці складаныя перамовы былі з табой? Ну і ўвогуле, якія эмоцыі? Да ніякіх перамоваў не было. Ведаеце, я узнал об гэтым з фан-клуба. Мне патэлефанавалі. Андрусь Скарбнік патэлефанаваў і сказаў, што ёсць такая платформа і што было бы добра, чтобы там был і «Улис». Он дамовіўся з Бескаравайным і мы паспрабавалі гэта зрабіць. Можна было бы яшчэ якія-небудзь альбомы, але я не маю зараз іх в лічбавым фармаце. А вось гэтыя 5 есть в лічбавым фармаце, і мы зрабілі гэтыя 5. Дзякуй Дмітрыю Бескаравайнаму. Вось. Дмітрый Бескаравайны, я пераб'ю, менеджер кампаніі «Медыякуб», якая, уласна кажучы, і выступае з гэтай ініцыятывай адлічбоўваць беларускія рок-гурты, класічныя альбомы беларускіх рок-гуртоў. Слава, ну як увогуле ўражанне? Вось вы ўжо паслухалі, зайшлі на гэтыя на сайт, паціснулі кнопку, ну вы што адчуваеце пры гэтым? Не, ведаеце, я паглядзеў тое, што там было зроблена. Там яшчэ, наверное, яшчэ не зусім усё зроблена, як патрэбна было быць. Але так, там есть каля 9, можа быць, лічбавых пляцовак, на якія ўсё гэта выкладзена. Я так нажимаў, паглядзеў, што там, панаціскваў, паглядзеў, на якія пляцоўкі. Ведаеце, толькі там есть яшчэ якийсь «Улис», з якім мы перакрэсліваемся. То бок іншы «Улис», відаць, нейкі замежны, ну, в сэнсе не беларускі. Так, там якийсь діджэй. Діджэй «Улис». Тут ёсць пастка, мне здаецца, для сучаснай моладзі. 17 гадоў, дарэчы, гэта складана паверыць, 17 гадоў спаўняецца ў 2020-м. Альбому «Люстэрка». Альбому «Люстэрка» і равеснікам гэтага альбома. То бок 17 гадоў тым людзям, якія нарадзіліся ўжо пасля таго, як «Улис» выдаў апошні альбом. У мяне ёсць свой інтымны ўспамін пра гэты альбом. Слава, я тады працаваў у газеце «Вечерні Мінск». Я тэлефанаваў вам па гарадскім тэлефоне
и осадочкой, ну, с городского телефона як ты запишешь комментар, да, осадочкой занотовываю вот так вот хутенько, что скажа мне музыка про гэты альбом. Ну і пасля выйшла невялічкая зацемка у газеце «Вечерний Минск». Тады гэта было магчыма. Яшчэ не ведаю, ці напісаў бы сучасны «Вечерний Минск» про такі альбом, як «Люстэрка». Таму што, канешне, шмат вады уцякло ў палітычным сэнсе. Ну а вось у музычным, як вы лічыце, наколькі актуальны Уліс зараз для сённяшніх дзён і для сённяшняга пакалення? Ведаеце, зараз я лічу, што самая актуальная музыка зараз гэта альтэрнатыва. І Уліс заўжды, мы заўжды рабілі такую альтэрнатыўную музыку. А альтэрнатыва зараз найбольш папулярная. І Уліс сучасны, і першы альбом, і другі, і трэці, і «Люстэрка». Але ведаеце, што хацеў нагадаць, толькі вот падумаў, але ведаеце, першы альбом выйшаў у 90-м годзе, в 89-м был запісаны, і ўжо прайшло 30 лет. Так, 30 гадоў. 30 гадоў прайшло. Так што не толькі 17 гадоў пакалення, але ўжо нарадзіліся там в 89-м годзе людзі, якім зараз па 30. Слухайте, ну вось я паглядзела, што паслухала, пачытала, так, многія беларускія музыкі адрэагавалі на тое, што Уліс з'явіўся на лічбавых пляцоўках, і многія музыкі адгукнуліся, пракаментавалі вось гэтую падзею. Напрыклад, Раман Жыгараў з гурта Уліс, з гурта Акуты, так. Сучасныя абсалютна музыкі, так, да? сказаў, што Уліс гэта прадстаўнікі такой музыкі, якая па-за часам. Вось на ваш погляд, як музыкам гурта, як вам удалося ўсё ж ствараць музыку? Ну, гэта, мне падаецца, вельмі высокая ацэнка, калі кажуць, што музыка па-за часам. Гэта вельмі крута. Ведаеце, я заўжды, калі даваў інтэрв'ю, гаварыў аб тым, што калі музыка робіць штосьці ад самога сябе, не параўноўвае сябе з кімські, хто зараз папулярны вот на той момант, то как бы та музыка можа быць сучасная заўжды. А калі ты, ведаеш, слушаеш якуюсь музыку, якая вось зараз выйшла і папулярная, ты пытаешься зрабіць штосьці, а потым праходзіць там праз рок, ты зрабіў, запісаў 2 рокі, а оказывается, што твоя музыка ўжо как бы застарэлая. Трэба рабіць штосьці ад самога сябе, выдумляць штосьці, самому эксперыментаваць. Слава, ці можаце вы прыгадаць, як запісвалася тая ж «Чужаніца»? Наколькі я разумею, першыя альбомы Уліс выходзілі на плытках, запісваліся, ну, ледзь не на мелодыі. Да? Ну, гэта ўжо былі сапраўдныя кружэлкі, гэта была мелодыя, так, Слава? Ну так, мы запісалі першы альбом у Ольштыне, і потым, калі прыехалі, адразу зрабілі, ведаеце, такі наклад касет для распаўсюджвання, і это был вот першы наклад «Чужаніцы». А потым мы правялі перамовы з фірмай «Мелодія», у нас быў тут прадстаўнік фірмы «Мелодія», і ён зрабіў нам так называемую чарную плыту, это по-польску, вінілавую пласцінку. Вот. Ну і потым яшчэ адзін раз мы дамовіліся з польскімі награнямі, і другая пласцінка выйшла таксама вінілавая на польскіх награнях. То бок 2 альбомы Уліс выйшлі на пласцінках. Зараз, мне здаецца, гэта калекцыённае выданне. Так, напэўна. Але, ведаеце, я, калі прыехаў тады в 92-м, 93-м року в Варшаву і пайшоў якойсьці там на шопінг і заўважыў, што краіна доўга белыя хмары прадавалася ў Варшаве в краме. А ці прадаваліся яны вось у гэта яшчэ Савецкі Саюз? Атрымліваецца, да, 2 апошнія гады і надалей у Беларусі? Ці бачылі? На Беларусі прадаваліся толькі «Чужаніца», а краіна доўга белых хмары не было. Як бы вы ацанілі той шлях, які прайшоў Уліс ад «Чужаніцы» да «Люстэрка»? Ці
змяняліся вы, у які бок былі гэтыя змены, калі яны былі, што уплывала на вас цягам гэтага часу? Я патлумачу проста сваё пытанне. З аднаго боку у песнях Уліс ёсць згадкі канкрэтных месцаў, напрыклад, як пляц Францыска, так, плошча Францыска Скарыны, да? Але з іншага боку гэта вельмі метафарычныя тэксты, да? І няма канкрэтных нейкіх там, ну, вось, падзеяў, да? І вось складана сказаць, да, пра што менавіта спяваецца. Можа, гэта і дапамагае гэтым песням заставацца па-за часам, да? Ну, але вось нешта ж уплывала на вас увесь гэты час. Ведаеце, мы эксперыментавалі не толькі з музыкай, але і з тэкстамі. І для таго тэксты ў нас былі такія... Я лічу, што тэкст павінен успрымацца кожным чалавекам па-рознаму. І кожны чалавек можа знайсці не толькі ў музыкі, але і ў тэксце якойсь свой сэнс. І я маю надзею, што у песнях Уліса было так. Не пакіне нас надзея, да? Яшчэ адна, Так. дарэчы, канкрэтная згадка Радыё Свабода, але ізноў жа гэта песня, нягледзячы на тое, што называецца Радыё Свабода, яна, мне здаецца, ну, не літаральна пра Радыё Свабоду. Да? Вось яна пра нейкі час, Ну, это дух. сімвал. Радыё Свабода гэта быў сімвал. Фелікс напісаў такі тэкст, і гэта быў такі сімвал свабоды, радыё Свабоды. Мне здаецца, што люстэрка гэта, я магу памыліцца, і можа гэта не супасці з вашым успрыманнем, але мне здаецца, што люстэрка это самы жорсткі ў музычным плане альбом гурта Уліс. З чым ізноў жа звязана гэта? 2003 год, гэта, мне здаецца, гэта самы такі добры ў эканамічным плане час, які прыпаў на час існавання гурта. То бок неспакойныя 90-е яны скончыліся, да, але музыка ваша пацяжэла. Чаму так атрымалася? Але, ведаеце, можа быць, беспакойныя 90-е скончыліся, але у воздухе вісела штосьці такое, што как бы нагадвала, што будзе і 2010 рок, і будзе 2020. І калі, ведаеце, можна пачытаць тэксты, якія я напісаў, можа быць, яны занадта простыя, але я маю надзею, што в тых тэкстах таксама кожны можа знайсці штосьці свайго. Ведаеце, вось там была такая песня «Другие прыйдуць», да, і Мартыненко, які был такі беларускамоўны, он пришел и говорит: да, я ведаю, что это вот там другие придут, там и будут там что-то делать. Я говорю: Мартыненко, другие — это вторые. То есть не первые, а вторые. В результате той смены власти, захвата власти, пришли вторые. Те, которые бы никогда не пришли бы, если бы не было вот такой ситуации в стране. У сэнсе не іншыя, да, Не іншыя, а іменно вторые. мелася вось гэта на ўвазе. І не кожны то разумее. Другія людзі, умоўна кажучы, троечнікі, да? Ну, Так, калі падбіраць нейкія сінонімы. Вельмі цікава. Марія. Слава, я вось прачытала ў адным з інтэрв'ю апошніх, ну, яно, правда, датаванае ўжо 2008 годам, вось, што у вас пыталі, ці выканалі вы нейкую мэту, якую ставілі для сябе, і вы сказалі, што так, што вы з кожным годам усё больш ведаеце і ўсё больш умееце. Вось, і што гэта ёсць галоўная мэта для чалавека. Ці вось за гэтыя 12 гадоў змяніліся вашыя мэты, і якія яны ў вас цяпер? Ведаеце, мэта чалавека заўжды штосьці вывучаць, чамусьці вучыцца. І не можа быць выканана. Калі я памру, так, то гэта будзе выканана. Але зараз я яшчэ не памёр. Я яшчэ стараюся это выканаць.
Ну, гэта такая мэта бясконцая, недасяжная, у якой кропку Так, паставіць абсалютна немагчыма. Ведаеце, калі не маеш якогось цэлю в жыцці, калі ўжо как бы сидзіш і думаеш, ну, я ўсё ўжо дасягнуў і мне няма чаго рабіць, то ты паміраеш і ўсё. У гэтым плане бясконцая мэта спрыяе доўгаму жыццю. Ну так. Так, я так разумею, так. Слухайце, вось, а калі мы з вами сустракаліся апошні раз у студыі Еўрарадыё, гэта быў 2012 год, вы тады распавядалі, што вы тады вельмі цікавіліся такім музычным інструментам, як стык, і збіраліся запісаць новы альбом на гэтым інструменце. І вось, натуральна, што цікава, ці зараз гэта яшчэ актуальна, і ці ёсць вось ваша музыка, якая запісаная на гэтым інструменце, і, магчыма, ну, вось, вы збіраецеся там рано ці позна яе паказаць свету. Я яшчэ не страціў надзею на гэта. Спрабую, граю на стыке, але, ведаеце, такі час, асабіста каранавірус, і не маю доступу да гэтага інструмента. Але не страціў надзею, што ўсё ж такі будзе якась музыка на стыке. Я жадаю гэтага. Але не так проста гэта. Стык такі вельмі цяжкі інструмент. А можаце мне вось як бы дылетанту, да, распавесці, што гэта за музычны інструмент? Таму што я просто выбачаюся вельмі, але я першы раз чую пра тое, што ёсць такі музычны інструмент стык. Ну, гэта такая палка, на якой нацянута 12 струн. Реально, стик по-ангельску это вось пруточак, палка, так? Так, і там 12 струн, і два выхода. Один на один узмацняльник, другой на другі. Ёсць 6 струн на один узмацняльник, 6 струн на другі. Тут есть басовые струны, а то есть сольные. Ты можешь играть и басовые, и сольные. То есть это штосьці наконт фортепиано, але, ведаеце, на фортепиано простей, а на стыке там уже как бы больше тяжко. То бок это и бас-гитара, и сольная гитара адначасова? Так. Нешта такое. Але, ведаеце, на гэтым інструменце больше граюць басісты. Але, ну, я вырашыў паспрабаваць. Слава, вось ваш шлях, дарэчы, з гітарыстаў у вакалісты. Гэта быў вымушаны нейкі шлях? Ці гэта быў нейкі арганічны шлях? У гурта «Уліс», дарэчы, вакалісты змяняліся, гэта былі розныя людзі. Ну і напрыканцы у люстэрку ўжо гучыць голас самога Славы Кораня. Як гэта было? Чаму так? Па-першае, ведаеце, вакаліст гэта лицо гурта. Фронтмен, у прынцыпе. Твар гурта, так, твар, фронтмен. І калі вакаліст сыходзіць, я ўжо, как бы, у нас быў першы вакаліст, потом другі вакаліст, сышлі, гурту трэба пачынаць ад пачатку. І поэтому я вырашыў, што, ну, нельга так рабіць ужо, і, как бы, узяў на сябе гэта. Але, ведаеце, гэта быў вымушаны, але і такі прагматичны. І гэта быў вызов мне, каб я мог навучыцца чамусь яшчэ. Вас засталося трое, наколькі я разумею, уже напрыканцы у складзе гурта. Так, мы апошнім часам гралі у трох, а потым в якасці эксперымента узялі Наташу Куніцкую, якая грала на клавішах. Но гэта пасля ўжо люстэркі. І мы адаптавалі люстэрку так трохі пад клавішай. Слава, ну не магу не запытацца, што ёсць у «Ліс» зараз? Ці ёсць такі гурт у вашым уяўленні, да? Таму што ж «Уліс» ніколі не распадаўся. Ну да, не было фармальна абвешчана, прынамсі, да? І атрымліваецца, што гурт дагэтуль існуе. Так, і не будзе фармальна абвешчана. Я маю надзею, што «Уліс» яшчэ зможа выступіць, зможа запісаць якуюсь яшчэ кружэлку і выступаць на канцэртах. Але вот
так складывается ситуация, что, ну, вот и коронавирус, и трэба зарабляць на і як пенёзы, грошы трэба зарабляць, а на Беларусі для чаго вось та сітуацыя на Беларусі такая кепская? У нас украдзена, у мяне менавіта украдзена 25 лет. Калі мой лёс быў бы зусім іншы. Але трэба зарабляць. Калі ты ведаеш малады чалавек, калі у цябе ёсць твои родаки, которые тебе кормят, там дают тебе карманные гроши, купляют тебе гитару, тебе лепей то зрабіць, и можно как бы займаться таким любимым делом. Але ведаеце, калі ты павінен зарабляць грошы, штосьці есть, кормить сям'ю, то тут ужо как бы складаней. Ну і вось я згодны адразу па двух пунктах, калі шчыра. Першы, гэта вядома, рок-музыка у нейкім, ну, рок-музыка пачынаецца ў маладосці. Да? Мы бачым шмат хлопцаў маладых, якія робяцца зоркамі і сёння. І, уласна кажучы, у ліс, калі яны сталі зоркамі, яны яшчэ... Таксама былі маладымі хлопцамі. Да, былі 30 гадоў таму маладымі хлопцамі. Ну, я яшчэ не стары. Окей, все так. Але згодны я і ў другім, што 25-26 гадоў скрадзеныя, прычым не толькі ў вас, я лічу, што яны і ў мяне скрадзеныя, ў прынцыпе, да? Ва ўсіх, так, так. Да, я пра сябе гаварыў менавіта, але ва ўсіх скрадзеныя гэтыя 25 гадоў, таму што нічога не адбывалася. У нас так і няма, напэўна, у адзінай краіне ва ў свеце няма шоу-бізнес. Ну, і гэта звязана, наўпрост звязана з першай тэзай. Калі б у Беларусі не было гэтых 26 гадоў застоя... То ў Беларусі быў бы шоу-біз. Быў бы шоу-біз, не было б гэтай ненавісці да альтэрнатывы ў любым выглядзе, да? Вячеслав Корань быў бы зараз абсалютна прызнаным рок-музыкам. Я думаю, ён быў бы заможным, ён бы атрымліваў шмат грошай за ратацыю сваіх песень па радыё, ён бы зарабляў канцэртамі, продажам дыскаў і гэтак далей. Але Ну, так. ўсяго І на Дзень гэтага... незалежнасці бы выступаў на вялікім канцэрце. Ну да, дарэчы, і не толькі на Дзень незалежнасці, і на абсалютна іншыя розныя рэчы. Але ўсяго гэтага няма. Так і было бы, Да. можа быць. Але магло і не так. Не, ну... Але мы маглі бы так, магло бы быць так. Ну, то бок... Для гэтага я говорю, што скрадзены 25 гадоў. Мне здаецца, што адзінае параўнанне, яке я чуў у дачыненні да Уліса, гэта параўнанне з YouTube. Я ўжо не памятаю, хто параўноўваў, да, Ну, але это тым не 100 менш. разоў гэтыя параўнанні былі сапраўды. І вось быў бы Вячеслав Корань нашым Бона. Да. А Бона, як мы ведаем, абсалютна не бедны чалавек, да, які мае магчымасць займацца музыкай Столькі, сваё сколькі ён задавальненне. хоча. Да. Так. Можна я літаральна прачытаю два каменціка, якія да нас вось прыйшлі. Юрый піша, што бадай гэта лепшы беларускі гурт Уліс, а Святлана Ніла піша, што Слава выдатна выглядае. Слава вам, кампліменты ад нашых гледашоў. Ну, дзякуй. Так, нешта я хацеў запытацца. Ну, Я цябе перабіла. Да, я так разумею, што ў прынцыпе планы на запіс яшчэ іншага матэрыяла ёсць. Мы не пакідаем надзеі на тое, што я не ведаю, на другое прышэсце. Вот ізноў жа выбіраю слова, да, это не адраджэнне, Так. таму што Уліс нікуды не Не сыходзіў. рэюніян. Да, і... Але ведаеце, пакуль жывы, маю надзею. І яшчэ Уліс ведь ён таксама блукаў, Ну але так. потым вярнуўся, ну. Мне здаецца, што менавіта такую прыкладна філасофію першыя ўдзельнікі гурта закладалі у назву. Так, Бясконцы пошук шляху да сябе, дадому і... Так, а І гэтак ведаеце, далей. як назовёш корабль, так он доплывёт. Што ж, Слухайте, а мы сёння вось прыгадвалі нашыя любімыя песні Уліса. Слава, у вас ёсць вот нейкая такая самая любімая песня? Таму што ж натуральна, што кожны нейкую сваю асацыяцыю мае, праўда, калі Уліс адразу ў вушах гучыць нешта сваё. Ну, моя самая любимая песня — это «Краіна доўгай белых хмар». а я магу сказаць пра свае Ну, ўражанні. давай. Для мяне ёсць 3 альбомы, якія мне вельмі падабаюцца, і 2 альбомы, у якія я абсалютна не трапляю.
мне падабаюцца чужаніцы і краіна доўгай белай хмары і люстэрка, а вось у танцы на даху і ў падарожжа я чамусьці не А трапляю я обожаю абсалютна. танцы на даху, і моя любимая песня гэта мой шэры твар увогуле. Я іх гатова слухаць просто кожны дзень. А мне якраз танцы на даху падаюцца з залішне нейкімі драйвовымі движовымі, а вось жорсткасць і меланхалія люстэрка і сэнсавая насычанасць чужаніцы і краіны доўгай белай хмары. Я не кажу, што ў танцах на даху гэтага няма, да? Але вось тым не менш. Гэта круто. Але ведаеце, хацеў бы абараніць усё ж такі танцы на даху і падарожжа. Ведаеце, танцы на даху гэта быў такі наступны эксперымент. І пасля танцаў на даху нас замецілі на заходзе, і быў такі якийсь там прыязджаў прадусер з Галандіі, але мы не скарысталіся не дамовіліся, не скарысталіся гэтым. Але пасля таго, як выйшла наша танцы на даху, нас заўважылі. А падарожжа, гэта была такая таксама эксперыментальная плыта, і там было много музыкальнага эксперымента. Але, ведаеце, больш усяго музыкальных эксперыментаў было памежду танцамі на дахам і падарожжа. Это тое, што я не выдаў. Слухайце, Слава, вось вы сказалі, што няма магчымасці, трэба зарабляць грошы. Мне здаецца, што это біч усіх беларускіх музыкаў канца 80-х, пачатку 90-х. Мы сёння таксама паралельна з Улісам згадвалі пра такі гурт «Мясцовы час». Дык я ведаю, што хлопцы, вакаліст працаваў на лядоўні, карацей, быў майстрам па лядоўнях, нехта грузчыкам, нехта на чыгунцы і гэтак далей. А вашыя музыкі і вы, вось ці змаглі хаця б тады звязаць сваё жыццё выключна з музыкай, ці з паэзіяй, ці з рок-паэзіяй, да? Ці ўсё ж такі ўвесь час даводзілася працаваць у іншых месцах недзе? Вось той перыяд, калі мы пісалі «Чужаніцы», «Краіна доўгай белай хмары» і «Танцы на даху», быў перыяд, калі мы не працавалі нігдзе, кроме як ва Улісе. І якось там у нас атрымлівалось зрабіць так, каб жыць. Вось. Потым... Это был такі перыяд... Я таксама не працаваў, я займаўся толькі музыкай, вось, і толькі пайшоў працаваць вось ужо на Еўрарадыё. Это был, дарэчы, тут трэба сказаць, што Слава з'яўляецца тым чалавекам, які вызначае, што гучыць у эфіры Еўрарадыё ў плане музыкі, складае плейлісты, сочыць за тым, каб не выбівалася, нешта не біла вам па вушах і гэтак далей. Да, і тут яшчэ такі адзін нюанс, ведаеце, такое прамоўе сапожнік без сапог. То есть вы нагадвалі, што не было інтэрв'ю, але, ведаеце, я ж не тэлефаную нікому і не прашу, каб у мяне взялі інтэрв'ю. Але вы можете гэта зрабіць. Нам пашанцавала. Слава, калі шчыра, не магу я адказаць вось вам на гэтую прэтэнзію, чаму мы вам 8 гадоў не тэлефанавалі, не бралі інтэрв'ю. Ці 7, да? Ладно. Неяк... Магчыма, не было проста інфармацыйнай нагоды, а тут яна з'явілася. Вось ёсць гэтае слово, чужаніца жыве побач, а тут у нас атрымалася абсалютна іншае. Свой чалавек атрымалася як бы недзе далёка і і вось. Слухайце, цяпер мы можам узнавіць наша інтэрв'ю і проста, вось бачыце, добра, што я вам сёння патэлефанавала і зараз можам хоць кожны месяц рабіць іх, правда? Да, можам. Але, ведаеце, я маю меркаванне на ўсё. Ведаеце, на тое, што зараз праисходзіць, і на ўсё. Так што, ведаеце, я лічу за музыкай, якая зараз сучасная. І спрабую, чтобы в нашем эфире была толькі сучасная музыка. І Слава, можна пра гэта размаўляць. Пра сапожніка без сапог. А у эфіры Еўрарадыё Уліс хаця б трапляецца, ён упісваецца? Раней, прынамсі, быў дакладна. Калі я сядзела некалі на эфіраў, быў заўсёды. Ён трапляе, але, ведаеце, я ж не ставлю ў эфір штосьці так, ведаеце, так вот поставил і все. Ёсць праграму, якую я праграмую, а праграма уже сама ставіць.
ад мяне не залежыць, што она там То паставіць. бок ён ёсць у плейлістах, але і што Так, вы вот так. вы рэальна не карыстаецеся якой вось магчымасцю нейкай, ну все ж таки нейкую птушачку там паставіць побач з песнямі Уліс, каб яны ну там Часцей я не ведаю, раз на ратаваліся. дзень, раз Не, пару разоў. 3 разы на дзень. Не карыстаюсь тым. Слава, вы чалавек абсалютнага сумлення, як мне здаецца. Хаця я, ў прынцыпе, так і думаў. Рэдка, калі знойдзеш чалавека, ну, які не скарыстаўся б такой нагодай. Дарэчы, у Ютубе нам каментуюць. Якраз на днях думаў, дзе корань, Уліс падзеліся. Ну, а вось яны. Але Прынамсі. ведаеце, корань, Уліс, ведаеце, Віця Самарукаў в Канадзе ўжо жыве і думаю, што не збіраецца вяртацца. Бас-гітарыст. Фелікс Аксёнцаў таксама ў Фелікс Канадзе. Аксёнцаў у Канадзе таксама. Хто Паша дзе? Ермаченко приехал з Москвы, он там играл У Колдуна, здаецца, ён так граў. Паша Ермаченко — это бубнач апошняга складу. я так разумею, My так? Oceans, як яшчэ гурт называўся, у якім ён таксама граў? Был такі гурт My My Ocean, Ocean, але потым он играў у Колдуна. Вось. А Наташа Куніцка, у яе зараз свой праект. Мастылай, так, і мы пра яго ведаем. Наша электронная беларуская прынцэса, якая зараз жыве таксама ў Берліне, між іншым. Ну, не таксама, а просто в Берліне. Ну, ў сэнсе, таксама недзе жыве не ў Беларусі. Я гэта Таксама маю на з'ехала з ўвазе. Беларусі. Так. Да? Ну, Ну, такі значит, лёс. я яе потерял, згубіў. Не, ну, Чаму? у Мне- прынцыпе, Варшава каля Берліну побач, так што можаце знайсці. Мне здаецца, што Наташа таксама можа ўсё ж такі чакаць прапановы. Ёсць праекты іміджавыя, удзел у якіх набліжае чалавека да вечнасці. Ну, это правда. Я не ведаю, як дыджэйская музыка таксама набліжае, ў прынцыпе, да вечнасці крыху. Мне здаецца, увогуле творчасць набліжае чалавека да вечнасці. Але як мы дамовіліся з вами, і я гэта заўважна, песні Уліс, яны ўжо недзе там панад часам, панад Так. прасторай. Слухайце, вось што тычыцца трыб'юта Уліса, да? Глядзіце, ніколі не было трыб'юта Уліса. Праўда, ўжо чые толькі трыб'юты не былі, а Уліса ніколі. Слава, вы пагадзіліся на такую авантуру? Каб беларускія гурты перапрацавалі ў Перапрацавалі і сваіх стылях. выканалі, канешне, песні гурта Уліс. Ну, я адчынен на ўсе прапановы, але, ведаеце, там было штосьці Радыё Свабоду. Гурты награлі, я выбіраў там найлепшы варыянт. Было такое. Слухайце, а ёсць нейкая песня, якую б вы ніколі не хацелі, каб яе чапалі? У сэнсе таго, ніякіх трыб'ютаў, толькі не на гэтую песню. Ты маеш на Та ўвазе? не, няма такой песні. Ты маеш на ўвазе песню, пра якую сорамна згадваць? Не, я маю на Якую- ўвазе, што ёсць песня такая, да якой проста нельга дакаранацца, таму што яна гучыць, вось, напрыклад, ва ўяўленні Славы ідэальна, яе нельга чапаць. Ну, ёсць же такія І музыкі. толькі так. І толькі так, так. Ну, Ведаеце, ёсць такія музыкі, асобна я там з Расіі, якія запішуць, то попса, запішуць і слухаюць сваю музыку кожны дзень. Я не люблю слухаць сваю музыку і свае песні. Для гэтага я как бы асабіста в сваём выкананні. Мне здаецца, што просто, можа, часу не хапае. Як мне не хапае часу слухаць еўрарадыё часта. Ну так, ёсць такое, на жаль. Але ведаеце, иногда можна гэта зрабіць, вот менавіта калі выкладывалі гэты вот Media Cube Music выложил вот эти цифровые лічбовыя эти плыты, я послухаў люстэрка. Ну, можна слухаць яшчэ можна. Мне здаецца, што не толькі можна, але і трэба. Зараз беларускае грамадства, яно, у прынцыпе, шукае музыку для натхнення. Да? І тое, пра што спяваў Уліс, ведаеце, на жаль, я вот скажу, што на жаль, гэта па-ранейшаму актуальна. Гэта вызначэнне сябе у гэтым свеце, сваёй дзяржавы, барацьба за нейкую незалежнасць, барацьба за сваю ўласную свабоду і свабоду ў больш шырокім сэнсе. Я не кажу, што калі б у нас все гэта зараз сёння было, не было б сэнсу слухаць Уліс. Так, да? Але слухаць Уліс. у нашым сённяшнім грамадстве ёсць
не то, что не было б сэнсу, ёсць неабходнасць слухаць уліс, натхняцца улісам. І вельмі добра, што Медыякуб все ж таки апублікаваў гэтыя альбомы, што яны зараз дасяжныя, ну там я не ведаю колькі, 1, 2, 3 клікі. Так, Да, вельмі хутка это все робіцца. І уліс пачынае гучаць у вас У нас. наушнік. Так, слухайте, Слава, і апошняе, я ведаю, што нас глядзяць і беларускія маладыя музыкі, якім проста вельмі цікава ваша меркаванне як прафесіянала, так, як легенды беларускага року. І вось яны часта пытаюцца, як бы нам вось адправіць сваю музыку да Славы Кораня, каб яна не толькі гучала ў эфіры Еўрарадыё, але яшчэ вось, ну, быў нейкі фідбэк ад генерала айчыннага року. Вось што вы ім параеце, куды звяртацца? Ведаеце, много досылаюць музыкі, і не толькі з Беларусі, з России, і попсовыя музыканты з России, з Германии, з Америки, з Франции. Але ведаеце, я меркую, што спачатку трэба паслухаць Еўрарадыё, якая там музыка, перад тым, як высылаць. І калі вы лічыце, што ваш формат і якасць вашай музыкі падыходзяць да нашага радыё, то можна высылаць. І я буду глядзець на гэта. Але дасылаюць усялякую папсу, там штосьці яшчэ кепскае, і не ўважаючы на то, што ну, у нас вельмі якаснае радыё. Паслухайце радыё хаця б гадзіну, а потым ужо вырашайце, пасылаць альбо не. Папсы на Еўрарадыё вы не знойдзеце. Ніякай папсы. Но пасаран. Што ж, Слава, дзякую вам вялікі за тое, што пагадзіліся сёння з намі на размову. Яшчэ раз перапрашаем, што мы там неяк так доўга расчухваліся. У прынцыпе, выклік прыняты, можна раз на месяц сустракацца ў эфіры. Тэхналогіі гэта дазваляюць. Эфір у нас не гумовы, але цалкам дастатковы дзеля таго, каб рабіць такія размовы. Дзякуй. Дзякуй, Слава. Дзякуй, дзякуй. Ну што ж, да пабачэння, шаноўныя слухачы і гледачы. І слухайце альбомы гурта «Уліс». Яны зараз дасяжны на лічбавых пляцоўках, так што наперад. І ў эфіры Еўрарадыё. Так. Всё. Пакуль. Пакуль.